Дратовіч Павел, вучань 10 класа гімназіі горада Лагойска. Навум Гальпяровіч. Балада пра званочак. Ад роднай хаты, ад бацькоўскіх ніў у свет вялікі дальняя дарога. Былы хлапчук не раз праз слёзы сніў праводзіла як маці ад парога. Званок маленькі ў руку дала і наказала: «Памятай, сыночак, што ты заўжды са мной, ахопіш зла, то пазвані хутчэй у мой званочак». Ішлі гады, мелькалі гарады, кватэры, бары, модныя гатэлі, і зарасталі памяці следы, і валасы на скронях пасівелі. І ўспомніў раптам пра званочак той і сцежку запаветную ад дому хлапчук былы з сівою галавой, што ў шлях пайшоў аднойчы невядомы. Ды недзе ў сховах кейсаў і валіз прапаў той даўні маці падарунак, што клікаў праз пралескі і палі, нібы маяк і радасны ратунак. У што званіць? І надышоў адчай, і сэрца боль апанаваў пякучы, паглядаў паныла з-за пляча пясок пустыні, шэры пыл калючы. З царквы трывожна адгукнуўся звон. І апусціўся моўчкі на калені сівы мужчына. І ўспомніў ён святыя словы даўняга малення. І адступалі сны і міражы, і морак шэрай адзінокай ночы. І маці адгукалася ў душы, як запаветны, згублены званочак. Алесь Разанаў. Горад. Горад горды і высакародны. Ён стаіць на высокім месцы, на ўзгорку, на грудзі, і, адгароджваючыся ад навакольнага асяродка вежамі і сцяною, не адлучаецца ад яго, а вылучаецца з яго як яго цэнтр, сярэдзіна, сэрцавіна. Ён бесперапыннае пераўтварэнне дольняга ў горнае, мінулага ў градучае. Ён іхняя народзіна, і таму ўсе позіркі скіроўваюцца да яго, і таму ўсе дарогі сыходзяцца ў ім, і таму ўсім крывічам і радзімічам ён нібы ўзнагарода, родны і дарагі. Горад загартаваны ў горне розных нягод і прыгод. Ён перагараджае ордэну і ардзе дарогу да валадарства. І калі на ўсё горла ворагі прадрыхкаюць «Гора гораду!» і абрушваюць на яго град каменёў, стрэлаў, горад адказвае ім пагардай. Да горада горнуцца вёскі, лясы, пасады, палі, агароды. Ён з'ядноўвае іх у радзіму, а разнастайную грамаду смердаў, рамеснікаў, гандляроў гуртуе ў народ. І нават калі горад знішчаецца дашчэнту, згарае да гарадзішча, народ і радзіма становіцца тым радовішчам, з якога ён адраджаецца зноўку. У горадзе валадарыць Рагвалод. Горад радуецца Рагнедзе.